Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик. У ефірі «Об'єктив». Літва викликала білоруського амбасадора у Міністерства заміжних справ, каб видати ноту протесту, бо білоруські памежники затримали автомобіль працівника литовської амбасади і патрабавалі ўскрыць запечатаны контейнер з дыпламатычнаю поштаю. Гэта суперечыць усім дыпламатычным нормам і можа прывесці да яшчэ большай напружанасці між Менскам і Вільняй. Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі сітуацыі не каментуе. А што яшчэ сёння ў выданні? Еўрапейскія санкцыі за дыктатуру. Кропкавы удар ці поўная блакада. Последствия для экономики будут предельно печальными, вплоть до дефолта. Журналістыка пад забаронаю. Улады не забілі журналістыку, просто таму, што ў 21 стагоддзі цалкам адрэзаць людзей ад інфармацыі немагчыма. Інфармацыя як вада. 300 дзён пратэсту. Беларусы прадэманстравалі, што яны, як і ўсе еўрапейскія нацыі, хочуць свабоды, могуць за яе змагацца і ахвяраваць. Ад заўтрашняга дня самалёты дзяржаваў Еўразвязу не будуць лётаць над Беларуссю, а Белавіі забароніць прызямляцца ў аэрапортах Аб'яднанай Еўропы. Як паведамляе агенцтва Reuters, рашэнне ўзгаднілі ў Брусэлі. Наперадзе чацвёрты пакет санкцыяў супраць Александра Лукашэнкі, ягонага атачэння і ягоных кашалькоў. Як еўрапейскія абмежаванні паўплываюць на беларускую эканоміку і ці прымусяць рэжым спыніць рэпрэсіі? Александр Попко. Пасля прымусовай пасадкі лайнера Ryanair самалёты сталі лятаць праз Беларусь амаль удвая радзей. Паводле Еўрапейскай арганізацыі бяспецы паветранай навігацыі, месяц таму над нашай краінай за дзень пралеталі 420 самалётаў, цяпер 253. Колькасць рэйсаў Белавія скарацілася ў 5 разоў. Ребят пытаются наказать ни за что. Почему? Потому что компания государственная, не частная, и вдруг работает лучше любой компании в мире. Как так может быть? Какая-то там Белоруссия вдруг лучше. Есть ряд и других причин, но это главное – конкурент. За пролет у беларускім небе ў 2019 годзе Менск атрымаў 85 мільёнаў еўраў. Санкцыі разбурылі бізнес-мадэль Белавіі, якая перавозіла пасажыраў паміж такімі канфліктуючымі краінамі, як Расія, Украіна, Турцыя і дзяржавы Еўразвязу. Запазычнасць за закупленыя ў лізінг самалёты эксперты ацэньваюць у 500 мільёнаў долараў. Страты могуць гэтым не абмежавацца. Кіраўніцтва Еўразвязу 24 чэрвеня можа ўвесці новыя санкцыі супраць Менску. Я лічу более верагодным сцэнар, калі санкцыі будуць пашыраныя супраць пэўных кампаній, якія кантралююцца асобамі блізкімі да кіраўніцтва, чым будуць уведзеныя сектаральныя санкцыі, і будзе залежна, наколькі шырокі абсяг гэтых кампаній будзе і так далей. То бок даваць нейкі прагноз, не ведаючы маштаб санкцый і не ведаючы, у якой ступені Расія будзе гатовая паставіць плечо, складана. Кіраўнікі краінаў Еўразвязу прапанавалі ўвесці абмежаванні на экспарт беларускіх нафтапрадуктаў, калію і транспартаванне газу. У мінулым годзе на захад Менск прадаў паліва на 1 мільярд 800 мільёнаў долараў, калію на 1,5 мільярда долараў, а кошт паслугаў па транспартаванню газу праз Беларусь Газпром ацаніў у 345 мільёнаў. Разам гэта больш за 5% беларускага валовага ўнутранага прадукту. Если санкции будут введены в наиболее жесткой форме, потери белорусской экономики могут исчисляться миллиардами долларов, да, доходить до 2-3 миллиардов долларов в год. З учорашняга дня США аднавілі санкцыі супраць канцэрну Белнафтахім. У адказ Менск паабяцаў скараціць персанал амерыканскай амбасады, абмежаваць працу амерыканскіх адмыслоўцаў і адмовіцца ад дапамогі агенцтва США ў міжнародным развіцці. Амерыканскія спецыялісты ў Беларусі працуюць пераважна ў IT. Гэтая галіна ў мінулым годзе экспартавала ў США паслугаў на 1 мільярд 160 мільёнаў долараў. Маштабная варажнейша з захадам можа пазбавіць Менск грошей для выплаты вонкавай запазычнасці. Если не найдут, каким образом компенсировать подобные суммы,
то последствия для экономики будут предельно печальными, вплоть до дефолта в течение 1-2 лет. Санкции супраць Белавии и анансаваныя абмежаванні супраць беларускай прамысловасці стали отказом Еўразвязу на прымусовую посадку еўрапейскага самолета и арышт журналиста Романа Протасевича. Ці лічаць санкции справедливыми громадяне Беларуси? Причины у них есть, естественно, для того, чтобы так поступать. Я к этому отношусь ко всему очень ровно. Нет, несправедливо. Это сами теряют много чего. Справедливо. Почему? Ну, не знаю, пора уже человеку, не будем его называть, сменить пост. На Лукашенку санкции не паўплываюць, лічыць палітолог Андрей Елисеев. На яго думку, прымусіць Лукашенку сысці яны маглі ў жніўні падчас беспрэцэдэнтных народных пратэстаў. Цяпер рэжым будзе ўзмацняць рэпрэсіі, незалежна ад эканамічных абмежаванняў. Александр Попко, Белсад. Польшча не пакіне Беларусь у гэтыя складаныя часы, заявіў прэзідэнт Анджэй Дуда падчас сустрэчы са Святланай Ціханаўскай. Аб чым шла гаворка і чым завяршыўся двухдзённы візіт Ціханаўскай у Варшаву, распавядзе Надзея Бельская. Сустрэча Святланы Ціханаўскай з прэзідэнтам Польшчы прайшла без журналістаў. Гаварыла дэмакратычная лідарка Беларусі з Анджэем Дудам пра хутчэйшае распачынанне справаў паводле універсальнай юрысдыкцыі ў Польшы, узмацненне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі ды пра магчымасці прызнаць яго тэрарыстычным. Была тут у палацы Бельведер спадарня Святлана Ціханаўская і спадар Павел Латушка. Мы селі разам за стол, размаўлялі аб актуальнай сітуацыі ў Беларусі. Я перадусім пытаўся, якім чынам мы б маглі падтрымаць дзеянні беларускай апазіцыі, апазіцыі ў шырокім сэнсе, тых людзей, якія проста хочуць, каб Беларусь была дэмакратычнай, суверэннай і незалежнай краінай. Беларусы, як і раней, могуць разлічваць на дапамогу, запэўніў падчас супольнай са Святланою Ціханаўскай прэс-канферэнцыі мэр Варшавы Рафал Часкоўскі. Я рады, што ва ўсіх польскіх палітычных сілаў адзіная думка аб гэтай справе. Мясцовыя ўлады Варшавы ды іншых польскіх гарадоў рабілі ды будуць рабіць усё, каб падтрымаць тых, хто апынуўся пад нашай апекай у гэты складаны час. Я ўпэўненая, што Польша – гэта прыклад, як іншыя краіны мусяць весці сябе, як іншыя краіны мусяць заставацца моцнымі ды храбрымі. У адказ на тое, што робяць беларускія ўлады. Польшча робіць вялікую працу, каб падтрымаць людзей тут і ціснуць рэжым у Беларусі. Пры заканчэнні двухдзённага візіту ў Варшаву Святлану Ціханаўскую запрасілі на адкрыццё мемарыялу «Салідарнасць». Помнік складаецца з 4 фрагментаў берлінскай сцяны, аб'яднаных у слова «Салідарнасць». 32 гады таму ў Польшы прайшлі першыя часткова вольныя выбары. Пасля доўгіх гадоў супрацьстаяння камуністычнаму рэжыму яны сталі сапраўднай надзеяй на дэмакратычныя перамены. Надзея Бельская, Белсад. Таксама сёння Анджэй Дуда сустракаўся з актывісткамі фактычна забароненага ў Беларусі Саюзу палякаў. Палітвязняў Ірэну Бернацкую, Ганну Панішаву і Марыю Цішкоўскую працаўнікі КДБ вывезлі на нейтральную паласу беларуска-польскай мяжы проста са следчага ізалятара. Жанчыны знаходзяцца ў Польшчы з 25 траўня. Я рады, што дыпламатычныя высілкі, якія мы прадпрымалі цягам некалькіх тыдняў, прынеслі такі вынік, што гэтыя вызваленыя могуць быць сёння з намі. Могуць паведаміць нам, якім чынам да іх ставіліся і як выглядае сітуацыя палякаў на Беларусі ў гэты момант. У сакавіку беларускія сілавікі затрымалі 5 кіраўнікоў нацыянальнай польскай меншасці паводле крымінальнай справы за распальванне нацыянальнай або рэлігійнай варожасці. Вярнуцца ў Беларусь жанчыны не могуць, але за кратамі застаюцца Анжэліка Борыс і Анджэй Пачобут. Лідара леташніх пратэстаў у Магілёве Валадара Цурпанова адправілі на 2 гады ў калонію агульнага рэжыму. Раней палітвязень атрымаў 3 гады так званай хіміі, абмежавання волі, за абразу суддзі. Падставай для новай крымінальнай справы сталі дысцыплінарныя спагнанні за парушэнне ўнутранага распарадку. Працэс праходзіў у судзе Круглянскага раёну пад старшынствам суддзі Дзмітрыя Сасноўскага. І гэта не ўсе палітычныя рэпрэсіі.
Спартовых журналістаў Александра Івуліна і Ярослава Пісарэнку пакаралі адміністратыўным арыштам. У пратаколе фігуруе сцяг, вывешаны ў акне кватэры, дзе яны жывуць. На судзе абодва віны не прызналі. Ды сцвярджалі, што ніякага сцяга не было. Але суддзя Юлія Блізнюк усё роўна адправіла журналіста Трибуны і аўтара ютуб-каналу «Чеснок» Александра Івуліна за краты на 30 дзён, а монтажора Ярослава Пісарэнку на 15. Мы увайшлі ў такі гістарычны час, што ўлады распраўляюцца просто з любымі цяпер журналістамі. Любога чалавека могуць затрымаць на вуліцы, ў кватэры, ў машыне, неважна дзе, і адправіць на суткі, прычым абсалютна неважна, было ў цябе нешта забароненае, там сцяг, шалік, там нейкія колеры, ці ўвогуле нічога не было. Шэраг беларускіх друкарняў адмовіліся ад супрацы з незалежнай газетай Слонімскай. Пасля ператрусу штотыднёвік і так не выходзіў паўгода, але ў пачатку траўня газету вярнулі ў рэестр друкаваных выданняў. І тым не менш, нават з ліцэнзіяй газета вымушана застаецца ў онлайне. Улады не забілі журналістыку, просто таму, што ў 21 стагоддзі цалкам адрэзаць людзей ад інфармацыі немагчыма. Інфармацыя як вада. Вялікі рэспект і вялікая пашана тым калегам, которые працягваюць працу ў Беларусі, асвятляць падзеі. Беларусам зараз вельмі патрэбна праўдзівая інфармацыя, вельмі шмат неправды. Добрый день, телеканал «Белсат». Журналістка «Белсату» Кацярына Андрэева пасля этапу ў гомельскую калонію упершыню за паўгода убачыла неба. Але этап з Жодзіна ў Гомель з прыпынкам у Магілёве адбываўся ў жорсткіх умовах. З ёй у сталыпінскім вагоне таксама ехала жанчына рэцыдывістка, якая ўжо тройчы была асуджана, і вось апошні раз за забойства, дык яна да яе такіх мераў не ўжывалася. А Катя ехала як журналіст, як палітзняволены ў кайданках. На шчасце, ў больш людскіх умовах уже другая частка этапа праходзіла з Магілёва ў Гомель. У калоніі Кацярына Андрэева носіць адзенне з жоўтаю біркай, як раней Кацярына Барысевіч. Гэткая форма сегрэгацыі сярод вязняў існуе як мінімум з 2019 года. Біркай пазначаюць спецкантынгент, які стаіць на прафілактычным уліку за схільнасць да экстрэмізму. Раней, там, у 19-м годзе, як я ведаю, гэта такімі экстрэмістамі прызначалі звычайна антыфашыстаў, футбольных фанатаў ці анархістаў. Іх тады лічылі экстрэмістамі, цяпер вось лічаць экстрэмістамі журналістаў, і яны ходзяць з гэтымі жоўтымі біркамі. Праваабарончы цэнтр «Вясна» падрыхтаваў справаздачу аб арыштах і штрафах за травень. За ўдзел у акцыях пратэсту былі затрыманыя мінімум 332 беларусы. З іх 74 чалавекі, а штрафаваныя на 261 609 рублёў, што ўдвая больш, чым у красавіку. Агулам за травень, паводле палітычных артыкулаў, беларусы атрымалі 2144 дні арышту, амаль 6 гадоў. Як мінімум 30 справаў адправілі на дапрацоўванне або спынілі праз даўнасць правапарушэння. Ірына Карніенка, «Белсат». Дзяржаўны тэлеканал ОНТ напярэдадні паказаў размову свайго дырэктара, прапагандыста Марата Маркава з Раманам Пратасевічам, блогерам, дзеля арышту якога спецслужбы і вайскоўцы верныя Лукашэнку прымусова пасадзілі ў Менску самалёт Ryanair. Пратасевіч распавядае акалічнасці працы апазіцыйных тэлеграм-каналаў і апісвае свае стасункі з паплечнікамі. ОНТшнікі назвалі гэты тэлевізійны допыт вельмі эмацыйным інтэрв'ю. Праваабаронцы ды журналісты звярнулі ўвагу на рваныя сляды ад кайданкоў на руках Пратасевіча і нагадваюць, што ён не госць тэлестудыі, а палітвязень і сядзіць у следчым ізалятары КДБ, як і ягоная дзяўчына Сафія Сапега. А што грамадзяне? Ці паверылі яны, што гэта шчырае інтэрв'ю УНТ, а не тэлевізійны допыт? Мы спыталі Менчукоў. Я думаю, любой из нас в том контексте, окажись мы на его месте, не дай бог, конечно, мы бы делали все, что нам говорят, чтобы спасти свою жизнь ради своей любимой, ради своих родителей. Мы же никогда не знаем, какие рычаги давления на нас могут оказать. Я бы тоже сказала все, что угодно ради своего ребенка, своей мамы. Я не видел никакой, так сказать, давления, никакой манипуляции. По-моему, все было совершенно добровольно и, ну, в общем-то, убедительно. Я думаю, что много правды, ну и много каких-то искажений, то, что он произносил, потому что
как бы ни было, он находится в такой ситуации сейчас, что чувство самосохранения вот это вот срабатывает на то, чтобы что-то излагать в свою пользу. Я не думаю, что человек сам по собственной воле, вот прям вот большого желания вот придет и будет говорить те вещи, которые говорил он. Поэтому сказать, насколько сильным было там давление, я не знаю. Но то, что если бы у него был выбор говорить или нет, он бы не говорил, я уверена на 100%. Конечно, неправда. Когда он выйдет оттуда, когда он с нашей страны уедет, вот тогда мы правду и узнаем. А это все читать, это бессмысленно. З прэзідэнцкіх выбараў мінула 300 дзён, і ўвесь гэты час людзі пратэстуюць супраць фальсіфікацыі іх вынікаў ды супраць гвалту, што чыніць уладаў. А як за гэтыя 300 дзён змяніліся Беларусь і беларусы? Ірына Дарфейчук. Актывістка з Менску Ірына Цап 1,5 месяца як жыве ў Вільні. Уцячы з краіны давялося, калі зразумела, што ў Беларусі пагражае зняволенне. Они начали звонить, разыскивать на работу, и за дней 5 мы собрали вещи, нашли обходные пути, чтобы выехать из Беларуси, потому что с локдауном сейчас это проблематично. И да, нам пришлось бежать, мне, моей матери, еще нашим товарищам. Пераследаваць Ірыну Цап пачалі за ўдзел у мірных акцыях, якія працягваюцца ў нашай краіне з леташняга жніўня, часу прэзідэнцкіх выбараў. Людзі выйшлі на вуліцы, абураныя фальсіфікацыямі, а пазней гвалтам сілавікоў у дачыненні мірных удзельнікаў акцыяў. Чтобы Лукашенко ушел, за честные выборы, чтобы освободили политзаключенных, чтобы закон Беларуси вернуть, чтобы Конституция была не просто какими-то указами Лукашенко, а чтобы Конституция была нашим правом, которое мы могли всегда отстоять и нас честно судили. Палітолог Андрей Ягораў лічыць тое, што адбываецца пасля выбараў у нашай краіне не пратэстамі, а хутчэй рэвалюцыйным працэсам, бо ўдзельнічае ў ім значная частка беларусаў. Социологічныя пытанні паказваюць, што гэта 5 альбо нават 7% ад усяго насельніцтва. Гэта вельмі шмат людзей. Яны геаграфічна размеркаваныя па ўсёй краіне, яны закранаюць і буйныя і малыя гарады. Ну і мы бачым вось такі працяглы проста супраціў гэтай сістэмы на працягу усіх гэтых 300 дзён. На працягу ўсіх 300 дзён улады спрабуюць заціснуць пратэставы рух. Пасля зменаў у адміністратыўны кодэкс больш жорсткім стала пакаранне за ўдзел у масавых мерапрыемствах, а спалучэнне белага і чырвонага колераў фактычна забароненае. У краіне знішчаная незалежная прэса, а ў распачатых пасля выбараў крымінальных справах паводле генпракуратуры ўжо амаль 1000 фігурантаў. 471 асобу праваабаронцы прызналі палітвязнямі. Але галоўным вынікам працэсаў, што адбываецца ў Беларусі, Андрей Ягораў называе наступны. Беларусы прадэманстравалі, што яны, як і ўсе еўрапейскія нацыі, хочуць свабоды, могуць за яе змагацца і ахвяраваць. І зараз, канешне, да Беларусі звернута цалкам іншая увага міжнароднай супольнасці. І мы бачым сусветную салідарнасць з усяго свабоднага свету з Беларусю зараз. Ці адбыліся за гэтыя 300 дзён нейкія змены ў свядомасці людзей? Мы запыталіся жыхароў Гомля. Вроде не особо ничего не поменялось. Там первые месяцы что-то пытались изменить, но в итоге ничего не поменялось. Хуже стало то, что общество страдает. Вот и все. Страдают люди, мои знакомые. А я сейчас буду плакать. Все изменилось. Внутренний мир поменялся. Мировидение на другие страны поменялось. Видение жизни. Вообще все изменилось. Отношения вообще между людьми какая-то сплоченность появилась. Люди стали лучше, добрее. Мы политикой не интересуемся. Спасибо. Ірына Цап кажа, што беларусам сёння быць па-за палітыкаю немагчыма. Если вы хотите прав, закона, честных выборов и не быть преследованным фашистами, то за свободу нужно бороться. Это факт, и по-другому быть не может. Дзяўчына спадзяецца, што неўзабаве сітуацыя ў краіне зменіцца і можна будзе вярнуцца дадому, не баючыся за сваю свабоду. Ірына Дарафейчук, Белсат. Насуперак усім рэпрэсіям, запужванню, насуперак сапраўднаму тэрору беларусы выказваюць пратэст супраць дыктатуры, так наколькі гэта магчыма ў цяперашніх умовах, і дасылаюць нам відэа і фота. Бел-чырвона-белы негвалтоўны партызанскі рух без каментара. Давай, маразматик, прогнись за бобо, признай Крым российский, тебе все равно, готов же шарманов своих и набить. Но нас, белорусов, тебе не сломить.
На гэтым у мяне ўсе навіны, але не пераключайце. Праз момант праграма «Антыфейк» – лукавыя навіны. Пра 1001 версію прымусовай пасадкі самалёта з Пратасевічам ад лукашэнкаўскіх казачнікаў. А потым праграма без акрэдытацыі. Сёння пра чарку і скварку, Макея і карупцыю ў міжнародных арганізацыях. З вами быў Ярослаў Сцешык. До сустрэчы.